Натхняем беларусаў. Ціханаўская ў Киеве. Макрон тэлефануе ў Менск. Апошнія званочкі для Лукашэнкі. Увесь свет патрабуе вызвалення беларускіх палітвязняў. Эканоміка Беларусі расце, а Расія падае. Тройца добрых навінаў з Паўлам Северынцам. Раз на тыдзень мы сустракаемся, каб разабрацца, што адбываецца ў Беларусі і свеце, вакол нас і ў нас саміх. Подписывайтесь на наш канал. Калі вы зробіце гэта проста падчас прагляду відэа, пабачыць большая колькасць людзей. Для нас гэта вельмі важна, бо мы толькі пачынаем, а Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна для Беларусі. Украіна з намі. Нястомная Святлана Ціханаўская ў Киеве і сустракаецца з кіраўніцтвам Украіны. Прэзідэнт Украіны Зеленскі віртуозна троліць Лукашэнку і дае яму зразумець, што ў рэальнасці Украіна лічыць абранай кіраўніцай Беларусі менавіта Ціханаўскую. Сам факт афіцыйнага візіта Святланы, светлага сімвала беларускіх пратэстаў 2020 у сталіцу краіны, якая вядзе вайну з расійскай імперіяй, пранізлівы геапалітычны званочак. На фронце, на зямлі і ў паветры ўсё больш ясна абазначаецца кульмінацыя. Расія выдыхаецца. З астатніх сіл спрабуе паказаць сваю перавагу, бразгае ядзернай зброі на беларускіх вучэннях, бомбіць ракетамі жылыя кварталы Кіева, але яўна дайшла да мёртвай кропкі. А Украіна пачынае пераважаць і ў вайсковай, і ў тэхналагічнай, і ў псіхалагічнай сферы. І раз за разам прабівае расійскія чырвоныя лініі. Цяпер астатняму свету пара вызначацца. Усё. Цяпер ніякіх нюансаў і паўтонаў. Ёсць саюзнікі і ёсць ворагі. Тыя, хто з Украінай, і тыя, хто супраць. І Украіна кідае на шалі вагаў беларускі званочак. Дзень-дзень, Александр Рыгорович. Дзень-дзень. Беларускі народ не хоча вайны. Беларускі народ не хоча Лукашэнкі. Беларускі народ не хоча Расіі. Квіток для вольнага Менску, перапіска УНР і БНР у падарунак, выразныя словы падтрымкі для беларусаў, ясныя званочкі. Украіна больш не балансуе, не маўчыць, і адмаўляецца не будзіць ліха, пакуль яно ціха. Украіна б'е ў звон. Прыезд Святланы ў Чарнобыль тут вяршыня сімвалізму. Выбух Чарнобыля ў 1986 стаў пахавальным звонам для савецкай імперіі зла. І Ціханаўская ў Чарнобылі тым самым, праз які ў 2022 з тэрыторыі Беларусі на Кіеў уварвалася Арда. Дзень-дзень. Па кім звоніць звон? Лукашенка раптам прачынаецца і заяўляе, што гатовы сам ляцець у Кіеў на перамовы з Зеленскім. Позна. І вось звоніць Лукашэнку прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. Тэлефануе не прапанаваць чарговы абмен, не пагандлявацца, а папярэдзіць. Будзеш разам з Пуціным грымець ядзернай зброяй, станеш як у 2022 суагрэсарам і больш ніякіх гульняў ці гандляў проста не будзе. А хто такі Макрон? Макрон – гэта еўразвяз. Макрон – гэта глобальныя фінансавыя колы. Макрон – кіраўнік ядзернай дзяржавы і, на хвіліначку, замежнага легіёну. Прэзідэнт Францыі Макрон афіцыйна папярэдзіў Лукашэнку пра недапушчальнасць уцягвання ў вайну на баку Расіі. Хтосьці можа сказаць, навошта там тэліць у Менск і надаваць легітымнасці рэжыму. Але гэта не дыялог дзеля дыялогу. Гэта ізноў жа дзень-дзень. Праляцяць ні дроны, ні балістычныя ракеты. Праляціць, як фанера над Парыжам, сам рэжым. Еўрапейскія палітыкі пачынаюць не толькі выказваць заклапочанасць, але і дзейнічаць. Беларусь у геапалітычным фокусе. Беларусь на сцэне сусветнай гісторыі. Ядзерныя вучэнні Пуціна пры ўдзеле Лукашэнкі на тэрыторыі Беларусі канчаткова пераканалі Захад, што два старыя звар'яцелыя тыраны недамоваздольныя. Пара іх проста прыбіраць са сцэны. Ніхто на Захадзе не хоча гінуць у ядзернай вайне. Паслухайце, ну праўда, ніхто на свеце гэтага не хоча. І сур'ёзныя дзядзькі зробяць усё ад іх залежнае, каб ядзерная Беларусь у сэрцы Еўропы не стала кашмарам для свету. Званок Макрона – добрая навіна для Беларусі. Лукашенка ў мінусе, Беларусь у плюсе. Так што сцэна замерла, заля прыціхла, драма пачынаецца. Жалезная заслона вось-вось здрыганецца і пачне распаўзацца па швах. Цягнік для вольнага Менску кранаецца з месца. Дзень-дзень, Александр Рыгорович. Дзень-дзень. Магчыма, гэта апошні званок.
Другая добрая навіна – беспрэцэдэнтная хваля салідарнасці з беларусамі па ўсім вольным свеце на дзень палітвязня. 21 траўня, у дзень смерці Вітольда Шурка, ужо 4-й год запар беларусы ўсяго свету праводзяць акцыі салідарнасці з нашымі палітычнымі вязнямі. Мітынгі, выставы, тэатральныя пастаноўкі, дабрачынныя зборы. У Познані і Вільні пры поўных залях прайшоў кангрэс салідарнасці з беларускімі палітвязнямі, дзе ў прысутнасці шматлікіх замежных дыпламатаў выступілі Святлана Ціханаўская і лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Алесь Беляцкі. Але сёлета па ўсім свеце яшчэ і небывалая хваля салідарнасці ад урадаў захаду. 38 краінаў, удзельніцаў АБСЕ, у тым ліку Германія, Великабрытанія, Польшча, Літва, у афіцыйнай супольнай заяве пацвердзілі патрабаванне вызвалення палітычных зняволеных і падтрымку дэмакратычнай Беларусі. Слухайце, 100 гадоў таму у Беларусі палітвязняў было на 2 парадкі больш. Па турмах сядзелі сотні тысячаў нязгодных з бальшавікамі беларусаў. Людзей вывозілі ў гулаг і расстрэльвалі ў курапатах. Беларусь знішчалі, і свет не згадваў пра Беларусь. Ніякіх кангрэсаў, ніякіх хваляў салідарнасці, ніякіх гіганцкіх бел-чырвон-белых сцягоў у парламентах проста не было. А сёння ўсё гэта ёсць. Дзякуй Богу. Увага да Беларусі. Беларусь у плюсе. Нарэшце, трэцяя добрая навіна. Беларуская эканоміка пачала расці, тым часам расейская падае. Паводле дадзеных Белстата, за студзень-красавік 2026 года валавы ўнутраны прадукт Беларусі пасля працяглага падзення сапраўды вырас на 0,2%. Здавалася б, дробязь, але прыемна. За кошт чаго? Унутраны попыт інвестыцый у абсталяванне. Такія рэчы ўзмацняюць Беларусь. Хтосьці скажа: «Ну, Паша, чаму ты радуешся? Чым горш, тым лепш. Няхай у рэжыма скончацца грошы і няхай ён лясне». Гэты аргумент нагадвае мне адзін савецкі анекдот. П'яніцы на заводзе панізілі заробак, і сын яго пытае: «Тата, значыць, ты будзеш менш піць?» А п'яніца адказвае: «Не, сынок, это значыць, што ты будзеш менш есці». Практыка паказвае, што калі у дыктатарскай эканоміцы робіцца менш грошай, это зусім не азначае, што ён пачне менш траціць на карныя органы, на сваю ахову, на амап і заробак турэмшчыкаў у калядзічах. Лукашенко заўсёды знойдзе грошы. Без грошай застанецца народ. Таму калі расце эканоміка Беларусі, для беларусаў гэта плюс. А яшчэ лепш, калі пры гэтым падае эканоміка Расіі і, адпаведна, зніжаецца залежнасць ад яе. А Расія, якая загрузла ў вар'яцкай вайне з Украінай, рэальна падае. Заводы працуюць на бомбы і ракеты, якія ператвараюцца ў дым, заробак ідзе вайскоўцам, якія не вырабляюць анічога, апрача крыві і болю для суседняга народа, і яшчэ прапагандыстам, якія робяць фэйкі для свайго ўласнага народа. Дэфіцыт федэральнага бюджэту РФ 11 трыльёнаў рублёў, нафтаперапрацоўка падарваная украінскімі атакамі, эканамічна актыўныя людзі, што засталіся без перспектываў, інтэрнэту і заходніх тэхналогіяў, масава выязджаюць з Расіі. Расія спаўзае у бездань. Калі раптам калапс, катастрофа, крах рэжыму Пуціна, Беларусь зможа адпаўсці ад Расіі. Беларусь расце, Расія падае. Добрая навіна. Расія ў мінусе, Беларусь у плюсе. Сябры, Бог абарочвае зло на дабро і радуе нас добрымі навінамі. Не вешаем нос. Усё ідзе як трэба. Сведчу сам. 3 дні быў у Варшаве. Прэзентаваў сваю кнігу «Беларусь гэта свято» разам з нацыянальным прарокам і апосталам Зянонам Пазняком, а таксама з легендарным беларускім ксяндзом Вячеславам Барком. У беларускім доме сабралася больш як 120 чалавек. Удзельнічаў у мітынгу ў памяці Юркі Моніча і беларускіх палітвязняў, дзе на ронда вольнай Беларусі у Варшаве, аказваецца, цяпер ёсць і такая плошча. Абняўся з беларусамі, якіх не бачыў 6 гадоў. Удыхнуў вольнага паветра на канцэрце «Наві Бэнд». Сотні людзей спяваюць па-беларуску, сцэна ў бел-чырвон-белых колерах. Ну, круто. У суботу, 30 траўня, выступаю ў Беластоку. Далучайцеся. Хаб «Новая земля» 16:00. Будзем разам, і тады нас будзе не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Падпісвайцеся на наш канал і далучайцеся. Будзем натхняць беларусаў разам. Верым, можам, пераможам. Жыве Беларусь! З Богом!